А я тобі кажу, што немцы бяспружачны варыянт. Вельмі такі удобныя для гульні танкі. О, всё. Бачыце што? Бачыце, якая гульня зараз была? Вось совсем лёгкі бой, совсем лёгкі бой. Прывітанне, прывітанне. Сябры, хто заходзіць, калі ласка, дзякуй, дзякуй, вялікая Михаил, дзякуй табе. Табе таксама удача. Аліна, прывітанне. Всім сябры, прывітанне. Сябры, хто заходзіць, калі ласка, паставце падабачку. Всего 18 000 падабаек, ще трошечки. Эфір толькі пачаўся. І на третьем месте 2000 урона і толькі на третьем. Дякую. Дякую, дякую за подписку. Сашка, дякую за подписку. Так, трохи збився.